Падабайку мне паставіў, і адзін чалавек прям глядзіць, нават нечакана. Ну што ж, прывітанне, даражэнькія, з вами я, Зуб-Зміцер, і стрым да сканчэння майго рамана. Адразу, як заўжды, для тых, хто выпадкова завітае на стрым, скажу, што той, хто заходзіць на мой стрым, згодны з некаторымі момантамі. Што жыве Беларусь, слава Украіне і Сакартвела гаўмарджос. Паехалі! Не крышачку пачакаем, можа быць, яшчэ народ падцягнецца, а я патлумачу пакуль, чаму я раблю гэта не як заўжды в суботу альбо нядзелю, а як я гэта раблю, чаму я раблю гэта ў будні дзень. Чаму? Ну, в прынцыпе, даволі просты адказ. На нядзелю у мяне забраніравана праца ўглова, і я буду не в стане, в прынцыпе, хоць як-то зрабіць штосьці на Ютубе. В суботу є шанец, што таксама буду працаваць, таму што абяцаюць даждзі, а даждзі — это той момант, калі можна злавіць працу, нават калі глова табе не дало. Ну, па гэтаму будні дзень. Плюс, ну, чаго цягнуць? Все равно падцягнуцца на гэты стрым в асноўным людзі, якія пастаянныя мае гледачы. Дарэчы, як будете чуць пастароннія шумы, ну, што ж, пабачыце, в якіх умовах мне даводзілася чытаць апошнім часам раман, лавіць моманты, калі гэта можна зрабіць, таму што я сёння зрабіць рашыў стрым, не выходзячы кудысьці ў Ереван, а на месцы, в том пакоі, у яком я ў хостеле жыву, і там, дзе я чытаў фактычна ўсе главы. Так, сейчас праверу, сколькі ж там часу. Да пазначанага пачатку, у прынцыпе, яшчэ хвіліна. О, бачыце, чалавек што-то глядзіць. Будзе вам гукавы фон. Ну што, пачакаем. Народу нешта зусім мала. Можа, зараз хто падцягнецца. Я, бачыце, апрануўся так не кепска. Во, людзі падходзяць, чакаем. Сваю, опа, сразу 4 чалавекі, тады не буду марудзіць, і паехалі. Я планую расказаць не толькі пра планы, што і як далей. Ух ты, аж 8 чалавек. Мабыць, вся брыгада падцягваецца маіх пастаянных слухачоў, што прыемна. Падабайчыкі тады таксама бахнеце, калі ласка. Але таксама я хачу расказаць не толькі пра планы, але і пра тое, о, дзякуй за падабайку, але і пра тое, як у прынцыпе я прыйшоў да чытанак, чаму іх пачаў рабіць і якія ў прынцыпе є на маім канале. Першая самая чытанка, як аказалась, я проста сёння пераглядзеў, што ў мяне на канале. Ух, 10 чалавек, вай, мама дарагая. Ну, тады я отвлекусь крышачку і пакажу вам месца, в якім я чытаю. Дарэчы, калі раптам хто будзе пісаць штосьці ў чаце, важна для прасоўвання стрыма, грукайцесь лепш, таму што я што-то гляжу, мне паказвае слаба чат. Няма ніякой адзнакі, што хтосьці штосьці напісаў. Калі я празяваў, то празяваў. Так, ну вот в якім я пакоі чытаў весь роман. Сейчас переключу камеру, покажу. Да, вот такие вот прикольные умовы. Ну, телефон, планшет, вешалка, дзверы. І ловіш момант, калі будзе ціха, калі ты можаш штосьці зрабіць. Дарэчы, расшарце, калі ласка, таксама спадарства гэты стрым. О, не переключилась. Зараз переключым, будзем зноў бачыць маю, не ведаю, прыемную ці не, але маю фізіяномію, мой твар. І так, в прынцыпе, чытаць я пачаў хоць штосьці з каханкай вялікай медведзіцы. І было гэта аж 7 гадоў назад. Вай!
Самае цікавае, што гэты раман «Жыццё раззброенага чалавека» першы самы раз я ў фармаце стрыма таксама прачытаў 5 год таму. Потым быў перапынак, а потым я ўзяўся і за гэты год з 10 студзеня выйшла першая частка пасля перапынку, то есть другая частка. І за год вось я смог дабіць поўнасцю гэты твор. Да, і музыка. Спадзяюсь, мяне за яе не забаніць YouTube. Не падкіне аўтарскія правы. Першыя стрымы «Шакаханка» я ўспрымаў як то, што трэба абавязкова, што было і нейкае відэа. Пагэтаму, хто калі раптам выходзіў на першыя выпускі «Каханкі», то бачылі, што я рабіў гэта ў вясковай хаце ля печкі. Я тады ўламаў свайго вельмі добрага знаёмага, ехаў гэта прыкладна 4 кіloметры ад майго дома в лесе, невялікая вёска Пасекі, прасіў яго, як это не дзіўна, летам распаліць печку, на што ён з боем але пагадзіўся. І першыя некалькі выпускаў я запісваў менавіта в тых умовах. Потым я прыйшоў да высновы, што для чытанак не абавязковы абсалютна відэафармат. Можна проста паставіць карцінку, галоўнае, щоб быў хорошы гук. І мантаваць тады таксама нашмат прасцей. Да, чалавек рашыў пазабавіць нас всіх на стрыме. Хаця я гаварыў, што буду рабіць. Ну ладно, блин. Не в асобным пакоі, як вы бачыце. Дарэчы, вось час якраз і добры повод сказаць адну з штук на будучыню. Час так умовы склались, што я разумею, што працягваць чытанкі можна будзе толькі калі раптам здымаць атрымаецца якую-небудзь студыю на час чытання. Ну, а само сабой гэта не бясплатна. Пагэтаму вось гэта будзе толькі калі вы гатовы будзеце аказваць падтрымку в гэтым пытанні. На жаль, ранейшым спосабам, які я зразумеў, я гэта рабіць не змагу. Ну, вы ж самі ў падтрымку чуеце і бачыце. Ну, цяпер далей. Самого ж раззброенага чалавека я таксама самы першы выпуск зрабіў у фармаце стрыма. Вай! Вось рэальна разумею, што моя група падтрымкі і пастаянных гледачоў-чытачоў падцягнулася. На стрыме 6 падабаек. Ну, гэта не часта. І пастаянна ад 9 до 14 чалавек. Рабіць я стрымы тады яшчэ не ўмеў. Вяртаюсь да таго, як я здымаў першую частку «Раззброенага чалавека». Таму запрасіў чалавека, які вызваўся мне дапамагаць, і так выйшла, што гэта быў грамадзянін Расіі, які жыў у маім горадзе, і стрым рабіўся з яго ноута. Ён там за кадрам нешта бегаў, наладжваў, дапамагаў. А потым я яго злавіў на тым, што ён спрабаваў залезці на мой канал без маёй прысутнасці штосьці там рабіць. Пагэтаму больш адной, ці здаецца, адной часткі. Не, я зрабіў 2 стрыма. Адзін стрым пра чырвоны-белы сцяг і пагоню, а другі стрым зрабіў чытанку. 2 стрыма я з ім зрабіў і прыйшоў да высновы, што такое супрацоўніцтва як-то занадта рызыкованае, таму што можа выйти, што маім каналам займецца хтосьці другі замест мяне, што ніяк не ўваходзіла ў мае планы. Ну, калі чалавек гаворыць, што ён не захоўвае ні паролі, нічого, а потым ты бачыш, як ён спрабуе лезці у твой канал без цябе, ну, блин, хтосьці дзесьці хлусіць, я так разумею. «Каханкі» я таксама чытаў даволі складана. Я вучыўся, скажем так, яшчэ гэтай справе, па-першае. Па-другое,
Таксама прыходзілася падбіраць моманты. О, привіт, клас. Вай, спадар з Казахстана. Ага. Па гэтаму каханак таксама чытаўся крышачку складана. Потым, як я паспрабаваў жыццё разброенае чалавека, спрабаваў асобныя главы іншых кніг. У мяне є яшчэ гістарычная кніга, пару глаў, Беларусь мяцежная, Ніны. Ну, гей ты, дык гей. Якая разница? Ведаеш, як кажуць украінцы? Якая разница, з кім ты спіш? Главное, щоб ты, калі спатрэбіцца, страляў у патрэбным накірунку. Ну вот, калі ты страляць гатоў у патрэбным накірунку, астатняе не мае ніякага значення. Вай, не ведаю, што за Л, но таксама пойдзе, як камент. Хаця я падазрую, што это значыць. Ну, сёння мне настрой не сварыцца. Ну, дык вось, кнігі я таксама, як Беларусь мяцежная, спрабаваў начытваць. Є ў мяне яшчэ адна глава кнігі «Савецкія партызаны», «Міфы і рэчаіснасць» 1941-44 гады. Є ў мяне крышачку Вілбура Сміта, парачку глав. Это, мабыць, быў самы складаны праект. Я ведаю, што ты з Казахстана, я тебе запомнил, ты некалі быў на моем стриме. Альбо хтосьці просто падобны на тебе. Ну, дык вось, Вілбура Сміта роман трэба было перакладаць, і толькі пасля гэтага чытаць. Гэта быў прям вельмі неслабы кусок працы, і я яго перакладаў з рускай мовы. Ангельскай я версіі не змог знайти в адкрытым доступе. Гэты праект я кінуў па той простай прычыне, што в Батуме я быў далучаны да пераклада субтытрамі і адаптацыі аднаго фільма «Пчаляр». І паглядзеўшы на пераклад расійскай мовай, на пераклад украінскай мовай і параўняўшы іх з ангельскай, я зразумеў, што пераклады на расійскай мовы, на расійскую мову большай часткай ідуць лесам. Для ліхаматары. Таму што там заганяюцца вельмі бережна, але заганяюцца прапагандысцкія наратывы. І ты нават ведаць не будзеш, перакладаючы які-то твор. Вось як, напрыклад, у Вілбура Сміта, гэта класік прыгодніцкай літаратуры, жыў у паўднёвай Афрыцы. І ты будзеш проста распаўсюджваць тыя самыя прапагандысцкія наратывы. Ну не, дзякуй. О, пра мяне ўжо нават гавораць, што я прапагандіст хуёў. Маі тут выпадковыя слухачы. Ну, можа, я і прапагандыст хуёў. Гэта таксама варыянт. О, паўтараюць. Не ведаю, ці чуеце это вы, ну, так бывае. І хтосьці на фоне штосьці піша мне і про... Блин, не отвлекай от стрима, слухай. А то я ж рагатать буду, а мне треба сур'ёзна гаварыць. Ну да, прикинь, умею сур'ёзна гаварыць. Вот так, вот такая неспадзяванка. Прабачце, даражэнькія. Вось в таких умовах мне прыходзіла... Да, рассказываю казки. Про серого бычка. Вось в таких умовах прыходзілась лавіць моманты, щоб чытанкі зрабіць. Ну, вы зразумелі, я спадзяюсь, чаму я гавору, што трэба будзе шукаць, як чытаць у студыі. Ну, просто іншых варыянтаў зараз не будзе. Раней бывалі перыяды, калі можна было славіць нармальны час. Апошнія 3 месяцы гэта вельмі складана. Больш таго, это вымушае мяне чытаць без падрыхтоўкі. Звычайна я да таго, як чытаць на белую главу, чытаў 2-3, часам нават больш разоў трэніраваўся.
А зараз, разумеючы, што мне на гэта проста не будзе магчымасці, прыходзілось апошнія 3 месяцы чытаць адразу на белую. Па шчырасці, я незадаволены тым, як я чытаў. Быў бы ўдзячны, каб хтосьці з вас мне напісаў, як вот апошнія 5 глаў, асабліва апошнія нават 3. Таму што там прям умовы, якіх я чытаў, былі трэш на трэш і трэшам паганяе. Каб мне нехта сказаў, што я ў такіх умовах буду рабіць штосьці накшталт чытанак, я па шчырасці доўга рагатаў бы і сказаў бы, што ты мяне што зусім за дурня лічыш. А цяпер, оказывается, я не ведаю. Дурань, не дурань, я рабіў. Чаму я, ў прынцыпе, взяўся рабіць чытанкі? Некалі. На той момант, у прынцыпе, аўдыякніг у беларускай агучкі любых было вельмі мала. Калі я пачынаў 7 гадоў таму, мяне, на шчасце, вельмі хутка дагналі, развілись класныя іншыя праекты, і я нават думаў, можа быць, што мне саматужна гэта рабіць? Людзі робяць прафесійней, лепш. Можа кінуць, але вы, гаспадарства, маі слухачы мяне штурхалі, не давалі мне кінуць эту справу. Кнігі многія, якія я хацеў бы начытаць, я не все назваў. Быў перыяд, калі я проста тупа начамі перафатаграфіраваў. Чаму? Я проста разумеў, што рана ці позна в той сітуацыі, у якой зараз апынулась Беларусі, куды яна рухаецца, гэтыя кнігі будуць забароненыя, і я ўпэўнены, што яны будуць праз некаторы час. Гэта проста яны лохі і не ведаюць, што в гэтых кнігах напісана. А улічваючы тыраж некаторых з гэтых кніг, то яны, можа, і лукашысты. Яны, магчыма, у прынцыпе не ведаюць пра гэтыя кнігі. І лепш хай не ведаюць. Так от, па шчырасці. А кнігі, дарэчы, калі хто раптам з лукашыстаў паслухае і падумае, зараз ламанемся к яму туды, дзе ён раней жыў, канфіскуем. Так няма там нічого, хлопчыкі, дзяўчаткі. Все акуратненько перед тым, як я сваліў, сабрана, складзена ў металёвы яшчычак, скрыню, закапаныя в адном прикольным месцы в лесе. Я ведаю, дзе. Дасць Бог, калісьці выкапаю. Но это будете явно не вы. Хіба, можа, выпадкова які-небудзь лесавоз праедзе там і пашкодзіць скрыню. Такое, в прынцыпе, магчыма. Ці трактор, калі будзе траляваць спілены лес. Але я стараўся знайсці такое месца, дзе шансаў, што будуць пілаваць лес, небагата. Так што удачы. Удачи вам, як што ў пошуках. А кнігі перефотографаваныя, у мяне вывезеныя, есть з сабой на ноуце. Так што, калі будзе магчымасць і сілы, яны паступова все будуць агучаныя. Асабліва, конечно, мне б хацелось одну гістарычную кнігу начытаць. Гісторыя Расіі з пункту гледжання беларускіх гісторыкаў. Гэта бомба, гэта прям падаравала бы сраку грамадзянам Расіі канкрэтна. Но у мяне є начытаная одна глава гэтай кнігі на канале, але я па шчырасці, я думаў, што вось такую кнігу, гэта ж не мастацкая, яе проста чытаць, ніякіх праблем. Але калі я ўзяўся, аказалось, што я, так мягка кажучы, злёгку памыляўся. Таму што там тэрмінаў, куча разнастайных імён, якія без трэніроўкі, без падрыхтоўкі нармальна вымавіць, прачытаць, гэта нерэальна проста. Гэта кніга ні на 1% не прасцей чытаецца, чым кнігі мастацкія. Магчыма, нават складаней. Є яшчэ адзін твор, які я чытаў у вельмі цікавых умовах.
але ён дазволіў не загнуцца ў свой час канчаткова майму каналу. Гэта зноў жа Пісецкі Сергей, «Багам ночы роўныя». Я яго чытаў у 22-м годзе. І мне проста ні на што доўгі час пасля таго, як з Беларусі на Ўкраіну напалі расейцы, у мяне проста сіл не было больш ні на што, акрамя як рабіць чытанкі. Больш таго, я пастаянна чакаў, што, магчыма, прыйдуць да мяне госці незваныя, што, дарэчы, і здарылася паступова. І па гэтаму не хацеў, чтоб тэхніку, кнігі змаглі канфіскаваць. Па гэтаму працэс праходзіў вельмі цікава. Позна вечарам я ішоў у свой тайнік, прыносіў дадому апаратуру, займаўся чытанкамі, фатаграфіраваннем кніг, потым пад ранак сабіраўся і нёс всё назад. А потым дзень спаў, робячы від, што дома нікога няма. Да, як-то так было. Дарэчы, чаму я «Багам ночы роўныя» не дачытаў? Таму што быў іншы канал, ён час є, і ён начытаў быў поўнасцю вельмі хутка і даволі якасна гэты ж самы раман. Праўда, я недавно правяраў, чамусьці на этом канале гэтага рамана больш няма. Я нават не ведаю, можа быць, паступова трэба было б мне дачытаць і «Багам ночы роўныя», таму што раман класны. Тут, як вы напішаце ў каментах, хацелі б вы гэта, альбо не хацелі б, але гэта не першы будзе праект, як што. Што ж я хочу начытаць наступнае. Адзін раман, які вельмі антыпрапагандысцкі, і які мяне прасілі начытаць даволі багата народу, беларусаў. Нават быў чалавек, які пакуль мог, гатоў быў спансіраваць гэту працу. Ну, праўда, потым выйшла так, што і маі думкі пра Ціхановскую яму не спадабались, то, што я, у прынцыпе, на яе баку, і ён перастаў са мной кантактаваць. Ну, што тут скажаш? Так бывае таксама. І вось па гэтаму я збіраюсь чытаць, угадайце, Сергея Пісецкага «Запіскі афіцэра Чырвонай арміі». Такая нармальная, класная сатіра. Я яго часткова чытаў 10, 3 альбо 4 главы. Мяне зачепіла вельмі канкрэтна. І я кінуў чытаць, таму што хацелася, щоб мне было цікава, а не толькі гледачам, па гэтаму, щоб я мог чытаць большую частку гэтага рамана ўпершыню разам з вамі. Зараз прапрацаваў для гэтага рамана прэв'юху разам з Gypsy-чатам. Є ўжо чарнавы варыянт. В прынцыпе, калі цікава, магу выставіць на Ютубе яе, паказаць в публікацыях. Но гэта чарнавы варыянт. Там трэба мне яшчэ будзе сваё фота в правільным ракурсе зрабіць, каб прэв'юшка была правільная поўнасцю, з маім тварам. Таму што час яна не з маім тварам. І можна будзе пачытаць. Пару глав, я думаю, нават без падтрымкі я паспрабую начытаць, агучыць, але далей, зноў жа, толькі як будзе падтрымка на чытанне гэтага стрыма. Як што, выкладу в публікацыі варыянты, куды можна забамбліваць падтрымку. Зараз думаю адкрыць Buy My Coffee старонку, і сябры, польская картка будзе, картвельская картка. В прынцыпе, у мяне є армянская картка цяпер. Альбо маніграм. Гэта самыя лепшыя варыянты на гэта.
на дадзены момант в той сітуацыі, в якой я знаходжусь. Это не самые лепшыя ў прынцыпе, но ў маёй сітуацыі это самыя лепшыя варыянты. І яны все правераныя, яны все працуючыя. Ну, в прынцыпе, вось такія вось штукі. Я ж не сказаў, чаму я наогул павярнуўся да чытанак. Чытанкамі я заняўся таму, што я бачыў, што Пісецкі не вельмі вядомы шырокаму кругу чытачоў. Тыражы кніг, наклады кніг даволі невялікія. Па сутнасці, іх прадаваў толькі адзін чалавек. Так хочацца яго назваць, ён гэта заслужыў. І канкрэтна яму ўжо нічого не пагражае, на жаль. Но не буду паліць, таму што некаторыя таварышы чым менш ведаюць, тым лепш часам для ўсіх. Ну, калісьці я, конечно, гэта агучу, пасля того, як лукашысцкая сістэма памяняецца, таму што героі є не толькі тыя, хто дзе-небудзь на фронте ваююць, а тыя, хто займаюцца, не гледзячы ні на што, прасоўваннем культуры і беларушчыны. Асабліва я маю на ўвазе тых, хто дагэтуль гэта спрабуе рабіць в Беларусі. Ну, гэта героі. Прабачце за пафас, но гэта так. Прабачце. Адліга крышачку пад носам нават пашла. Ну, вось спадарства. Такія ў мяне думкі. І такія планы. Да, падыходы трэба мяняць. Таму што, напрыклад, выйшла... Не, ў хостэле я это агучваць не буду. Можа, калі-небудзь, калі буду не ў хостэле рабіць стрым, тады раскажу. Таму што Ереван складаны горад. Тут, да. Тут все складаней, чым в том же Батуми было. Але прасцей, чым было ў Беларусі, трэба прызнаць. Тут в тайнік хадзіць за апаратурай не даводзіцца. Гэта хаця б радуе. Вот такія пірагі спадарства. Што ж, я ўклаўся нават крыху раней, чым хацеў. Можа, якія пытанні ў каго є? Давайте паглядзім яшчэ хвілін 3-5, як є пытанні, адкажу, раскажу што-небудзь. Калі не, то буду сварачваць стрым. Ну што, спадарства? Зараз спрабую паглядзець чат, што там. От чат. Не ўсё паказваю. Зараз паглядзеў, убачыў, што яшчэ таксама чалавек нешта напісаў. Зараз паспрабую прачытаць. Тут лацініцай напісана. Шымкенці гяйзлары зінк. Цікава было б, конечно, ведаць, што гэта значыць. Гэта вельмі цікава, насправдзе. Ну, пазней, калі камент можна будзе залезці паглядзець, праз перакладчык даведаюсь, што гэта значыць. Так, зараз паглядзім мы яшчэ, што хто пісаў. Так, топ-чат є. Ага, топ-чат нават є. Привет, я гей. Ну, блин, ну гей, ну і што? Щоб не кралі і стрілялі ў патрэбную накірунку. Ну да, раз, два, три, 4, 5 паведамлений, здаецца, всего. Маловато, ну як є. Што ж, спадарства, бачу, што пытання ў гэты раз няма. Раз такая песня,
Тады буду сканчваць. Дзякуй всім, хто завітаў. Буду вельмі ўдзячны тым, хто пракаментуе пазней, уже паглядзеўшы ў запісе стрым. З вами быў я, Зміцер. До новых сустрэч. Пакуль.